Добрый день, дорогие сябры. Меня зовут Сергей Навумчик, я супрацоўнік Радио Свобода. А у мінулым разом з Лявоном Дзейкам, Валентином Голубевым, Анатолием Вертильским, Петром Садовским, Лявоном Баршевским, не веду, может быть, еще подошли, Сергеем Антончиком, депутат Верховного Совета и член оппозиции Белорусского народного фронта с 90 по 96 год. Я прошу прощения за то, что мы крыху поздней пачалі нашу імпрэзу, ну лепш спазніцца на 10 хвілін, чым назаўсёды, як гаворыцца. Фактычна, сёння прэзентацыя можа быць не адной кніжкі, а вось гэтага цэлага цыклу 91, 92, 93, 94 і 95 гады. У пэўным сэнсе, ну, гэта рэалізацыя таго абяцання, якое калісьці узяў з мяне Васіль Владимирович Быкаў, што я напишу гісторыю нашага Народнага фронта, менавіта апошняй хвалі нашага нацыянальнага адраджэння. Ну, апошняя кніжка, гэта 93 год, а таксама не рабілі мы прэзентацыю ў мінулым годзе, гэта кніжка 92 год, гэта можа быць самыя светлыя, самыя узнёслыя, але і самыя драматычныя перыяды нашай гісторыі. 93 год эпіграф. Усё было страшна, але ніхто не ведаў страху. Віктор Гюго, 93 год. Пачатак. Новы 1993 год я сустрэў разам з Александром Лукашенком у электрычцы Менск-Барысаў. Ну, ці страшна, ці не страшна сустракаць Новы год з Александром Лукашенком у электрычцы Менск-Барысаў, вы можете вырашыць самі, але правільны адказ на гэтае пытанне вы даведаецеся, калі прачытаеце пачатак, як ёсць цалкам. Вось такі пачатак адназначна абсалютна не задаволіў бы Зенона Станіславовича Пазняка, які, прачытаўшы першую маю кніжку 91, у прынцыпе і ухваліў, але сказаў, што вот ведаеш, цябе вот пастаянна цягне на нейкія такія, ну, рэчы, каб вот, ну, прыцягнуць увагу чытача, ты вось так крыху ты сядзеш на паваду чытача, это можна ввогуле скаціцца да нейкага жоўтага такога. Ты мусіш пісаць пра наше змаганне, пра то, як мы здабылі незалежнасць, як мы змагаліся ў Верховным Савеце з камуністамі, як это все было, як гэта все, так сказаць, было цяжка, і як мы перамаглі, здабылі незалежнасць, вот твоя асноўная мэта. І гэта было правільна, і ў наступных кніжках я гэта улічыў. Але вось такі пачатак задаволіў і вельмі задаволіў рэдактара гэтай кнігі, а ввогуле заснавальніка кніжнай серыі «Бібліятэка свабоды 20 стагоддзя» Александра Лукашука, які мне, прачытаўшы тую ж самую кніжку, сказаў, ведаеш што, ты ж все-таки пішаш не дысертацыю навуковую, докторскую там ці якую. Ты пішаш не падручнік па гісторыі, не энцыклапедыю гістарычную. Ты пішаш фактычна мемуары, описываешь падзеі і даеш свой погляд на гэтыя падзеі. А каб кніжка чыталася, натуральна, чытач мусіць быць зацікаўлены. Таму ўсё ж такі пастарайся рабіць не суха, і гэтая прапанова таксама была вельмі слушная, і я яе таксама улічыў у наступных сваіх кніжках. Словам, я думаю, што задаволіў і Зенона Станіславовича Пазняка і Александра Лукашука, а самае галоўнае, спадзяюся, што ўсё ж такі будзе задаволены чытач, таму што, вот ведаеце, калісьці на прэзентацыі, не памятаю якой кнігі, выступаў адзін наш калега, здаецца, это быў Александр Класковскі, он так падкрэсліў, што ну вот Сергей сам разумее, што ягоныя кніжкі гэта не аб'ектыўны погляд, гэта вельмі суб'ектыўны погляд, і он некалькі разоў паўтарыў, што гэта вельмі суб'ектыўны погляд. Так, канешне. Гэта суб'ектыўны погляд, але калі Беларускі народны фронт першым вылучыў ідэю незалежнасці і суверэнітэту, то гэта абсалютны факт. Калі Станіслав Станіславович Шушкевіч зрабіў все, каб не адбыўся рэферэндум 92 года, гэта таксама абсалютны факт. Як ацэньвалі і што адчувалі пры гэтым там дэпутат Навумчык, ці дэпутат Голубеў, ці дэпутат Дзейка,
Тут ужо у кожнага было суб'ектыўна, альбо што адчуваў, можа быць, дэпутат і прэм'ер Кебіч, ці нехта іншы. Вот это вот ужо суб'ектыўны погляд. Калі мы гаворым, што з 93 года у красавіку Верховны Савет прыняў рашэнне аб уступленні Беларусі ў сістэму калектыўнай бяспекі, гэта таксама факт. Калі мы гаворым пра тое, што апазіцыя выступала супраць, гэта таксама факт. Якія адчуванні, скажем, былі ў гэты момант у мяне ў гэтай зале, я, конечно, апісваю выключна толькі свае суб'ектыўныя адчуванні. Вот тут у гэтым сэнсе гэта кніжка, безумоўна, абсалютна, і гэтыя кніжкі все абсалютна суб'ектыўныя, таму што Лявон Бабаршэвскі напісаў інакш, напісаў бы інакш Петро Садоўскі, Вінцук Вячорка, які не быў у авальнай зале, але быў адным з лідарам фронта, таксама мог бы апісаць абсолютна свае адчуванні, зусім магчыма, яны былі б іншыя, чым у Садоўскага, ці у мяне, ці ў Голубева, і ці ў Анатолія Вярцінскага. Таму вось у гэтым плане я ўсё ж такі спадзяюся, што удалося збольшага захаваць вось гэтую галоўную гістарычную канву. А самая галоўная мэта, якую я хацеў дасягнуць, гэта погляд на вось гэтую нашу гісторыю апошніх, дакладней першых 90-х гадоў, апошняй хвалі нацыянальнага адраджэння з беларускіх пазіцый. З пазіцый Беларусі, з пазіцый нацыянальных. Таму што гісторыю можна пісаць, в прынцыпе, з розных пазіцый. Гэта, я імкнуўся ўсё-такі пісаць гэту гісторыю з пазіцый нацыянальных. І вось якая прывілея у аўтара тэкста нон-фікшн. У адрозненні, скажем, ад аўтараў, прабачце, у адрозненні ад аўтараў мастацкіх твораў. Калі выходзіць, скажем, на прэзентацыю ці на сустрэчу з чытачамі аўтар мастацкіх твораў, ён мусіць выступаць адзін, таму што гэтыя героі, мужчыны, жанчыны, яны нарадзіліся, як правіла, у яго ў галаве, яны не існавалі ў прыродзе, адрозненне, скажем, ад Уладзі Арлова, які, конечно, апісвае у тым ліку і гістарычных персонажаў, але дадае сваё разуменне, дадае сваё сэрца, дадае сваю душу. Я кажу пра выключную белетрыстыку, такую мастацкую. Мне ў гэтым сэнсе вельмі лёгка, таму што мне, в прынцыпе, нічога не прыйшлося выдумляць. Вот все мои героі, не все дакладней, але многія з тых, хто пазначаны ў гэтай кнізе, хто там фігуруе, яны сядзяць у гэтай зале. І вось таму на гэтым я хацеў бы спыніць, скажем так, паставіць кропку непасрэдна ў размове пра гэтую кнігу і ўвогуле пра гэтыя кнігі, а перайсці да размовы пра тых людзей, якія тады дзеялі, пра тыя падзеі, якія тады адбываліся. І вот ведаеце, калі мы прыгадваем гэтыя 90-е гады, пачатак 90-х гадоў, то, скажу, у мяне яны, калі гаварыць пра людзей, пра асоб, яны у мяне атаясамліваюцца з двумя фігурамі. З Васілём Уладзіміровичем Быкавым і з Зіноном Станіславовичем Пазняком. Вось кажуць, што няма людзей, якія незаменныя, на самой справе ёсць людзі, якія незаменныя. Я абсалютна перакананы, што калі б не гэтыя дзве постаці, не гэтыя дзве асобы, у мяне ёсць вельмі вялікае сумненне ў тым, што Беларусь атрымала незалежнасць. Сапраўды, вельмі важна апынуцца ў патрэбны момант, у патрэбны час, і вельмі важна, што былі пэўныя умовы і ўнутраныя спрыяльныя, і знешнія спрыяльныя умовы, але трэба было мець палітычную волю, рашучасць і разуменне момента. Вось гэтым разуменнем момента валодаў у поўнай меры і валодае Зінон Станіславович Пазняк. Трэба было бачыць перспектыву нацыі, трэба было мець такую духовную сілу, такі геній, прызнаны Еўропай, прызнаным светам, каб проста нічога не баяўшыся узняць галаву і паставіць фактычна свой талент на службу нацыі. Я разумею, што некаторыя пісьменнікі, якія, магчыма, глядзяць зараз, крыва усміхнуцца, я паўтару гэта, не ў гэтай зале, якія глядзяць трансляцыю, паставіць менавіта свой геній на службу нацыі. Вот часам кажуць, што віна там актывістаў БНФ, што яны адарвалі Васіля Быкава ад стварэння кніг,
а ён займаўся палітыкай. Ну, трэба ведаць Васіля Быкова, каб разумець, што ніхто не мог нічога Васіля Быкова прымусіць рабіць таго, што ён не хацеў рабіць. Васілю Быкаву належыць вельмі важная роля ў нацыянальным адраджэнні. Мы будзем праз некалькі дзён адзначаць 30-годдзе Беларускага народнага фронта, і вось у мяне захаваўся, як это зараз прынята казаць, адзін артефакт. Вот гэта тая касета, якая была ў маім магнітафоне у Чырвоным касцёле 19 кастрычніка 88 года. Мы прыйшлі туды з Анатолием Сидоревичем и Сергеем Дубовцом, сели разом с Уладзімірам Арловым, я трымаў на каленях магнітафон і зрабіў гэты запіс. Фактычна, гэта адзіны вядомы на сёння запіс таго паседжання. І я просто прапаную зараз, папрашу Зміцера Васількова ўключыць фрагмент выступу Быкова, пачатак і канец. На працягу стагоддзяў наш народ моўчкі цярпеў прыгнёт, ліў сваю кроў, ахвяраваў мільёнамі жыццяў і маўчаў. Але мы болей не хочам жыць, каб не памятаць, як аб нашым гонары, так і аб нашых ахвярах, нашых пакутніках. Урэшце прыйшоў час сказаць людзям праўду і зрабіць з яе пэўныя высновы. Найперш, праўду трэба сказаць пра мільёны безымянных людзей Беларусі, рабочих, калгаснікаў, інтэлігентаў з народа, беларусах, рускіх, паляках, яўрэях, людзях іншай нацыянальнасці, панішчаных у гады сталіншчыны, без віны, без права, без следу ў народнай памяці. Сімвалам тых панішчаных сёння сталі ўжо славутыя курапаты, але курапаты толькі адна кропля ў моры людской крыві. Мы павінны таксама назваць імёны катаў нашых ахвяр. Мы павінны скласці велічны мартыралог нашых страт і нашых пакутнікаў. Гэта ляжа вуглавым каменем у падмурку нашай нацыянальнай свядомасці, стане важным элементам гістарычнай памяці і гарантам будучыні народа, які праз генацыд, кроў і зневагу з упартасцю асуджанага і рвецца да сонца добра і справядлівасці. Вось гэта той самы выступ, ягоны фрагмент Васіля Владзіміровича Быкова, які прагучаў у Чырвоным касцёле. Перад тым, як ён паставіў на галасаванне пытанне пра старшыню мартыралога Беларусі, ім быў абраны Пазняк, а ўжо Пазняк паставіў пытанне пра ўтварэнне аргкамітэту Народнага фронта. Я памятаю, калі мы ішлі з Чырвонага касцёла па начным Менску на Коласа да Олега Бембеля, мы ішлі пешу з Уладзем Арловым, і Уладзе Арлов казаў: Сергей, калі-небудзь мы будзем прыгадваць гэта як гістарычны дзень. А потым быў мітынг у Курапатах. Мітынг мусіў быць каля ўсходніх могілак, тады маскоўскіх. Людзей адтуль патравілі газамі, атагналі. І вось вы бачылі, на фотаздымку выступаў Пазняк. І таксама інфармацыйнае паведамленне. Вот упершыню быў узняты чырвона-белы сцяг публічна там, менавіта ў тым месцы. Сёння я гэта месца паглядзеў, там пабудаваны нейкі банк, штосьці вот такое. Ну, а паведамленне пра ўтварэнне аргкамітэту Беларускага народнага фронта зачытаў Уладзімір Арлоў. І ў гэтым мне таксама бачыцца пэўны сімвал, што чалавек, які узяў, скажу так, узяў з рук Караткевіча перо і працягваў тую справу, якую пачынаў Уладзімір Караткевіч, які звязваў наше новае пакаленне, Караткевич наше пакаленне, а ўжо Уладзімір Арлоў новае пакаленне, ўжо можна гаварыць у множным ліку, звязвае іх з гісторыяй. Менавіта ён спрычыніўся вось на тым полі і ў Чырвоным касцёле да гэтай гістарычнай падзеі. Можа быць, як гісторыка, як пісьменнік, я папрашу Уладзіміра Арлова зараз сказаць, вось у чым сапраўды значнасць была утварэння Беларускага народнага фронта і значнасць у гэтай хвалі нацыянальнага адраджэння. Уладзік, калі ласка.
Добрый вечер, дорогие сябры. Я сёння ад раніцы зноў пераносуся думкамі у той таксама пагодлівы кастрычніцкі дзень 30 гадоў таму, калі мы збіраліся у дом кіно. І разом з тым мяне асабіста было такое адчуванне, што это не просто дом кіно, это все роўна быў храм. Это был храм, мы были под Божьей обороной, можно сказать. Наши святые были с нами. Думаю, что такие думки наведывали не только меня. Сергей уже рассказал про те подеи у Доме кино. Во всех, кто там присутничал, ну, может быть, за выключением этих функционеров з ЦК, а може бути і у їх, безспречно було відчування, що тут твориться історія. Новая історія Білорусі. Що тут робиться крок, важний крок, рішучий крок до будучої незалежності. І коли ми вийшли з Червоного костюла з Сергієм і з Олегом Бембелем, навукоўцам, паэтам, аўтарам кніжкі «Роднае слово і маральна-этычны прагрэс», якая выйшла у Брытаніі, за якую Олега выгналі з працы за 3 гады да гэтага схода ў Доме кіно. Мы былі все трое апанаваныя таким імкненнем неадкладна нешта пачаць рабіць. Не пайсці там спаць ці што-небудзь піць, а рабіць. І Олег сказаў, што у яго дома ёсць друкавальная машынка, ну і было вырашана, што мы пойдзем туды і будзем друкаваць паведамленні інфармацыйныя пра сход у Доме кіно, пра ўтварэнне мартыралогу у кіраўніцтва, якога я быў абраны, это быў вялікі гонар, і пра ўтварэнне аргкамітэту. И мы пришли перший в этот дом на Якуба Колоса 29А. Там теперь союз, кіраўніцтва Союза белорусских мастаков и музей сучаснай белорусской скульптуры. Тады Олег там жил у полове этого дома. Мы пришли, знайшли эту абсолютно добитую машинку, такие слепые копировальные паперки, рабілі по 3 закладки и всю ночь друкавалі гэтае паведамленне з заклікам ствараць групы падтрымкі Беларускага народнага фронту. Ну, недзе пад раніцу захацелася есці, честно кажучи. Вот. Высветлілася, што ў Бембеля ёсць дома толькі бутэлька гарэлкі, 3-літровый слоек гуркоў марынаваных и полову бохана хлеба. Вот это была наша вечера, альбо сніданак, тому что была уже 7 гадзіна раніцы. У нас... Але поведомление мы дописали до горелки. Ну, безумовно, я же кажу, что это уже... Вот, уже зусім сляпые атрымліваліся копии. Вот. Ну, и, безумовно, не до горелки было, але потом мы, каб заснуть хотя бы на гадзіну, мы выпили по этому кілішку, з'ели по гурку и счастливо заснули. Праз гадзіну мы прачнуліся и пошли на працу. Я у выдавецтва «Мастацкая літаратура», Сергей у часопіс «Вожык». И я памятаю, як я раздаваў гэтае паведамленне там усе на працы, и в адных это выкликало прилив энтузиазму, але больше загадчиков редакции просто утекли с працы. Просто зніклі кудысьці. Хтосьці, відаць, уцёк дадому, а хтосьці пайшоў як бы начальству даносіць пра гэта. Вот такія былі ўражанні на завтра. Но потым сапраўды, потым мне даручілі уже праз 2 дні выступіць на дзедах. І гэта было не проста інфармацыйнае паведамленне. З ім, па сутнасці, выступаў найперш Зянон Пазняк, потым пасля мяне. Мяне папрасілі звярнуцца да прысутных якраз з нагоды дзядоў і з нагоды стварэння мартыралога. І я
я писал дома ў Полацку, бо я тады жыў на 2 гарады, гэты выступ, і я доўга думаў, як звярнуцца да тых, хто будзе мяне слухаць. І я спыніўся ўсё-таки на варыянце «Дарагія браты і сёстры». Вот я тут недзе кажу гэтыя словы, я кажу пра тое, што сёння нас значна больш, чым мы бачым, з намі побач душы нашых продкаў, душы нашых князёў, нашых ваеводаў, нашых паўстанцкіх камандзіраў, якія баранілі гэтую зямлю, і яны робяць нас мацнейшымі. І я говорю пра тое, што з намі нашы мёртвыя, якія маўчаць па-беларуску, і з намі яшчэ нашы ненароджаныя, якія таксама яшчэ маўчаць, але павінны будуць загаварыць па-беларуску. Ну і паспеў выступіць пасля мяне Зянон, потым маладая паэтка Таня Зіненка, якой уже, на жаль, няма на свеце, прачытала свой верш, прысвечаны Беларускаму народнаму фронту. Это быў яе першы публічны выступ і, напэўна, першы верш пра беларускі народны фронт. Пасля гэтага адзін з прысутных распіліў паліто, і мы ўбачылі, што ты хлопец, апаясаны бел-чырвона-белым сцягам, быў узняты гэты сцяг, і гэта паслужыла такім сігналам для тых, хто нас атачаў у некалькі шэрагаў. Это былі салдаты ўнутраных войскаў, як мне памятаецца, большасць з іх былі з сярэднеазіяцкіх рэспублік. Яны нічого не разумелі, што адбываецца, ім прагучаў загад «рассекай», ну і пачалося это рассеканне і все, што было за тым. Але, як напісаў потым Васіль Владимирович Быкаў у часопісе «Аганёк», ішло насельніцтва, вяртаўся народ у той дзень дадому. Хоць вярнуліся, безумоўна, не ўсе. А тыя, што вярнуліся, у тым ліку я, вымушаныя былі яшчэ даволі доўга хавацца па чужых кватэрах, па майстэрнях знаёмых мастакоў. Вот мне даў прытулак светлай памяці Алеся Сташонак, пісьменнік, а затым Александр Шатэрнік у сваёй майстэрні. Тут немало я бачу твараў тых, хто перажываў разам з намі тыя дні, яны, безумоўна, непаўторныя. Гэта дні, якія назаўсёды застаюцца ў памяці, як штосьці вельмі узнёслае, вельмі істотнае і для цябе асабіста, і для тваёй краіны. Я думаю, вот якраз тады во мне пачалі працаваць тыя дрожжы, на якіх падышло цеста будучага майго эсэ «Незалежнасць гэта», якое потым так імкліва пачало перакладацца на мовы спачатку рэспублік, яшчэ СССР, а потым на іншыя еўрапейскія мовы. І гэта не выпадкова, таму што незалежнасць – гэта самая вялікая каштоўнасць для любой нацыі. Тады пачала стварацца найноўшая гісторыя Беларусі, і я быў проста шчаслівы, калі Сергей Навумчык, адгукнуўшыся на неаднаразовыя мае, і не толькі, безумоўна, мае просьбы, вырашыў стаць летапісцам гэтай гісторыі.
і пачалася гэта далёкая яшчэ не скончаная серыя. Вот мы тут бачым перад сабой пакуль што толькі 5 кніг, але эта серыя пачалася з вот гэтай кнігі 7 гадоў адраджэння альбо фрагменты найноўшай беларускай гісторыі. Ну, тут закладка, дзе якраз Сергей згадвае той вечар у доме кіно, тых асобаў, якіх многіх ужо няма з намі, але я памятаю кампазітара Еўгена Глебова і Стэфанію Станюту, якія былі у той залі, і Ніла Гілевіча, і Максіма Танка, і Віктора Касько, і Янку Брыля, і Рыгора Барадуліна, і Сергея Граховскага. Дзякуй, Сергей, што Навумчык, што ён захаваў усе іх імёны. І потым Сергей, на наша вялікае шчасце, не спыніўся, пачалі выходзіць кнігі. Я быў рэдактарам, меў гонар быць рэдактарам. Першы з іх, гэта ўжо другое выданне. Мы тады знайшлі, па-мойму, вельмі дакладныя назвы гэтых векапомных у нашай гісторыі гадоў для кніг. І цяпер ужо цэлая бібліятэка, яна ўжо сама па сабе бесцэнная для сучасных выкладчыкаў, палітолагаў, гісторыкаў, хоць не заўсёды яны могуць карыстацца гэтымі кнігамі адкрыта і цытаваць іх на лекцыях сваім студэнтам, але гэтыя кнігі працуюць і працуюць вельмі добра. І я бачу, як іх уважлівы чытач, што Сергей ад кнігі да кнігі спеліць сваю мову, свой стыль, дасканаліць архітэктоніку гэтых кніг. І вяртаючыся ў падзеі 88 года, я хочу выказаць такую упэўненасць, што Сергей напіша яшчэ 5 кніг з гэтай серыі. І мы з табой яшчэ паспрачаемся пра гэта. Я думаю, што 88 год варты асобнай кнігі. Тут нікога не трэба ў гэтым пераконваць. 89-й таксама, 90-й. Ну, а потым, можа быць, і 96-й. Так што, дарагі Сергей, я жадаю табе, каб ты напісаў гэтыя кнігі. За гэтую кнігу мы Сергею ў свой час прысудзілі прэмію беларускага пэн-цэнтра імя Алеся Адамовіча, якая прысуджаецца за лепшыя кнігі у галіне публіцыстыкі. Я думаю, што тая бібліятэка, якую стварае і выдае Сергей Навумчык, будзе вартая новых, больш важкіх прэмій. Дзякуй, дарагі Сергей. Віншую цябе. Дзякуй, Влазе. Я хочу толькі зрабіць одно удакладненне. Вось Влазе, выступаючы, прыгадваючы той дзень і раніцу пасля ўтварэння БНФ, сказаў, сапраўды, ён пайшоў у выдавецтва, дакладней мы з ім удвух пайшлі ў выдавецтва, а потым я паехаў не ў часопіс Вожыку, Вожыку працаваў пазней, а тады яшчэ жыў у Віцебску, працаваў у Віцебскай абласной газеце. Вот цікава, што на гэтай касеце на адным баку напісана 19.10.88 БНФ, а на другім такое слово, з 4 літараў, мяжа. Мяжа гэта была вёска, і зараз яна, напэўна, яшчэ ёсць, у Гарадзінскім раёне, дзе павінны былі будаваць Віцебскую атамную электрастанцыю. І вось тады мне давялося, у ліку іншых віцеблян, займацца супрацьстаяннем будаўніцтву гэтай атамнай станцыі. Магу сказаць, што, памятаю, я тады напісаў артыкул, не было ж ніякага ні інтэрнэта, нельга было атрымаць доступ да капіравальнай, нейкай памнажальнай тэхнікі ў шырокім маштабе.
надрукаваў на друкарскай машынцы, але вот цікава, што там на тэле, на іншых заводах просто неяк імгненна гэта все распаўсюдзілі. Ну, словам, пад пратэстам супраць будаўніцтва атамнай станцыі падпісалася 40 000 чалавек. Для Віцебска з 300-тысячным насельніцтвам гэта даволі вялікая лічба. І самае цікавае, што, можа быць, сёння падасца асабліва моладзі такім фантастычным, што нам удалося спыніць будаўніцтва гэтай станцыі. Хаця было прынятае рашэнне, была прынята пастанова ЦК КПСС і Савета міністраў. Не проста там нейкага аблвыканкама ці нечага такога. І гэта было спынена. Вось такая была сіла гэтай грамадскай думкі, такі быў тады настрой у людзей. Канешне, вось гэты, скажем так, я прыйшоў у Народны фронт, маючы мінімальныя веды, скажем так, мои веды пра гісторыю Беларусі былі ведамі савецкага школьніка і савецкага студэнта. Але разам з намі на журфаку былі людзі, якія ведалі значна больш. Сергей Дубавец ёсць тут. Паглядзіце, можа быць, ён там паліць недзе, як правіла, ён неспынна паліць, і гэта не шкодзіць ягонаму здароўю. Сергей, папрашу цябе сюды. І сапраўды, вось Сергей Дубавец у нас на факультэце быў тым чалавекам, ад якога, а яшчэ ад Ігора Гременчука, я чуў імёны, пра якія ў савецкіх падручніках не пісалі, і які просто адкрываў зусім іншыя гарызонты. Вось я хачу, каб Сергей просто расказаў, чым быў прыкметны той час, які потым перарос у стварэнне Народнага фронту, з якога пачалося нацыянальнае адраджэнне. Добрый вечер. Я такі з мяне мемуарыст вельмі дрэнны, успамінамі я не практыкую звычайна. Як на маю думку, все пачалося ў 1980 годзе, калі у Менску паўстала першае нефармальнае маладзёвае беларускае аб'яднанне майстроўня, якое пачало імкліва расці, і за 2-3 гады праз эту майстроўню прайшлі дзесяткі людзей, паралельна сталі ўтварацца такія ж суполкі ў горадні, у Віцебску, у Гомелі. І адметнасць іх была ў тым, што ў адрозненне ад папярэднікаў яны працавалі не ў закрытым рэжыме, недзе як працавалі мастакі на паддашку. Это ўсё ж такі больш было энергія скіраваная ўсярэдзіну на саміх сябе, ладзіліся імпрэзы, і мы ў іх удзельнічалі таксама. Яны праходзілі так полутайна або зусім тайна, таму што адзначалі там юбілей Івана Луцкевіча, абсолютно забароненае імя на той час. А гэтыя маладзёвыя студэнцкія аб'яднанні, ясна, што у іх ужо гарэў зусім іншы агонь, ім хацелася людзей. Вот мы гэта ведаем, вы гэта ведаеце, давайте выйдзем, будзем народныя песні спяваць пасярод Менску. Міліцыя пад'язджала, так чухала па тылісу, тады яшчэ міліцыя была зусім іншая. Думала, а чего, а зачем, и не разумела до конца, что это такое. Вот Алексей Марочкина побачив, это человек, який быў бацькам этой майстроўні, фактычна, апекаваўся ёю, і шмат у чым дзякуючы яму гэта ўсё так імкліва развівалася, знаходзіла сабе пляцоўкі, дзе рэалізоўвацца, атрымлівала шмат парадаў ад старэйшых, пераважна мастакоў. І пасля гэта ўсё расло, і пасля майстроўня павольна ператварылася ў талаку, тутэйшых, бабілён і іншыя аб'яднанні. Маладзёва іх ужо рабілася прыкметна шмат у Беларусі. Ну і зразумела, што это ўсё рыхтавала глебу для стварэння Беларускага народнага фронту. Паралельна ўжо недзе
пачынаў варушыцца рабочий рух, тому што глядзелі, што не все добра і з эканомікай, і з сацыяльнымі параметрамі жыцця нашага. І калі БНФ стварыўся, раптам вся гэта моладзь у розных гарадах Беларусі, яна стала групамі падтрымкамі БНФ. І вот той дзень, про які згадваў Сергей у чырвоным касцёле, гэта была такая кульмінацыя, там была поўная заля, яшчэ былі поўныя залі ў іншых месцах, все за гэтым назіралі, все перажывалі і все чакалі менавіта таго, пра што Сергей сказаў, каб праявілася воля. Гэта сапраўды вялікае шчасце для нацыі, калі выходзіць лідар і просто все, а вот это, а ты про это подумай, а ты туды погляди. Незалежнасць і все. Таму што сапраўды это найвялікшая каштоўнасць для народа, для нацыі. І так было ва ўсіх, не толькі ў нас. І сёння, ну, нават прывіду такой волі, пакуль што, на жаль, у нас нідзе не відаць. Мы ціхенька сядзім тут, зашыўшыся. Вось. Што яшчэ хацеў сказаць, што пасля былі дзяды, пра якія Сергей казаў, важна людзям, распавядаючы пра тое, як Беларусі незалежнасць упала з неба ў двукосцях, варта нагадваць, што менскія дзяды 88-го года былі першай фактычна пратэснай акцыяй у Савецкім Саюзе. Пасля былі Прыбалты, былі Грузія, было Азербайджан, было 5-10. Гэтая акцыя з вадамётамі, з разгонам, з тысячамі народу, якія выйшлі. Мы, конечно, беларусы, мы ніколі ні на што не здатныя, тым не менш, это факт. І людзям варта пра гэта нагадваць, а Сергею Наумчыку, які ўцёк, варта сапраўды падумаць пра 88 год, бо ну, гэта унікальны быў час, і Сергей быў сведкам, і, відаць, все ж таки прыйдзецца нешта пісаць пра это ўсё. І вот такія унікальныя факты, іх трэба даносіць да моладзі ў першую чаргу, таму што я не ведаю, дзе чытаць, у каго, пра падзеі пачатку 90-х гадоў. Якія кнігі такія, якім бы я давяраў. Ёсць там Кебіч, нешта там піша, там і свае там ерунду. Патрэбныя вот гэтыя кнігі, якіх я ведаю, што там ёсць праўда. Я магу з аўтарам не згаджацца ў нейкіх меркаваннях, але там ёсць праўда факту. І от на гэтым усім трэба будаваць, это все трэба развіваць, это, ведаеце, ад школьных віктарын да энцыклапедычных даведнікаў мусіць вырастаць, бо ніхто пра гэта не гаворыць, не піша, і гэта робіцца абсалютна наўмысна, каб людзі забылі, выкрэслілі з памяці гэты пачатак 90-х, гэтую незалежнасць. Вот быў Машэраў, пасля прыйшоў Лукашенко. Больш нічого не было. Быў калгас, калгас застаўся. Все хорошо, ціха, шыта-крыта. Дзякуй вялікі Сергею і чакаем новых публікацый. Сапраўды вельмі цяжка дайсці вось ад гэтага дня, хаця это 88 год, я маю на увазе 19 кастрычніка. Ну тут так ці інакш мы будзем... Вінцук, вячорка тут? Мы так ці інакш будзем вяртацца да гэтага дня, але крыху пазней. Вінцук пазней выступіць. Я памятаю, калі было гэта пасяджэнне, вот сидзелі Быкаў, Пазняк там, гэтыя людзі з ЦК. Мы сидзелі, далей сидзела такая шэрэнга герояў Савецкага Саюза, хоць, так сказаць, бюсты з іх ліпі, там крычалі. И раптом отчиняются, так сказать, там не дверь, а таки был проход, появляются офицеры. Появляются несколько молодых людей, Вінцук, Вячорка,
Олесь Суша у вайсковай палявой форме з пагонамі лейтенанта. Ну, правда, гэтая форма парушыла все, так сказать, вайсковыя статуты. Можна было іх за гэта нармальна, заслужылі б на 10 сутак на гауптвахту. Так сказать, яны сарваліся з нейкіх збораў ваенных, туды прыехалі. Затое нейкая жанчына, якая сидзела ззаду у нас з волоссем орлом, сказала: «О, армія з намі». Сергей Дубавец сказаў, што незалежнасць — гэта найвялікейшая каштоўнасць. І сапраўды Беларускі народны фронт першы паставіў гэты лозунг незалежнасці і адыгралі істотную ролю тут шмат такія, конечно, фактары, і знешнія, і ўнутраныя. Адыгралі ролю людзі на плошчы, адыгралі тыя, хто нас падтрымліваў тады ў авальнай зале. Але вось гэта кульмінацыйны момант у авальнай зале, калі пайшоў да трыбуны першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусі Малафеев, член палітбюро ЦК КПСС. Он не быў дэпутатам Верховного Совета, але он быў народным дэпутатам СССР, і по Конституцыі мог выступаць. І он вот таким жестом Дементею щелкнул, что я зараз пойду, и так по-барски посунулся до трибуны. И вот тут мы все, депутаты и БНФ, там, и демократичные депутаты, повскокивали со своих месцев и просто выштурхнули с трибуны гэтага Малафеева. Галя Семзянова встала, просто зашла на трибуну перед микрофоном им, и Малафеев сышоў. Вось трэба было бачыць твары, бачыць вочы гэтых людзей, сакратароў, генералаў, старшыняў калгасаў, дырэктараў саўгасаў, так сказать, камуністаў. Прыгадываў Сергей, так сказать, быў Машэраў. Для іх паняцце першага сакратара — это сапраўды быў Машэраў, это было нешта святое, это быў амаль Сталін. І тут яго нейкія нефармалы просто зганяюць з трыбуны. Вот адбылося тое, што, відаць, у крымінальным свеце, калі там кажуць вот гэтага аўтарытэта, значыць, там апускаюць ці што, то ён просто, ці он штосьці такое зрабіў, то ён просто губляе, абсолютно губляе цалкам рэнамэ, і свет, што называецца, для яго рушыцца. Вот тут у іх абрынуўся свет. І гэтую падзею у зале, якая адбывалася, бачылі па трансляцыі некалькі мільёнаў людзей у Беларусі, якія глядзелі трансляцыю. А пачалося гэта з таго, што мы, апазіцыя, выходзілі да людзей і выступалі супраць путча, які тады быў у 19 і 21 жніўня 91 года. Фактычна Беларускі народны фронт тады выступіў у абарону не Гарбачова як такавого Гарбачова, а ў абарону канстытуцыйнасці, бо мы лічылі, што так, незалежнасць, але гэту незалежнасць мы дасягнем канстытуцыйнымі метадамі. А тое, што хацелі зрабіць в Маскве, яны хацелі зрабіць просто умацаваць імперыю. І захаваўся фрагмент фільма Александра Лукашука і Юрыя Гарулёва «Дэпутаты», і я зараз папрашу Змітра Васількова паказаць другое відэа, а я, можа быць, крыху яго адкаментую. Вось мы з Голубевым, з Пазнюком якраз працуем над дакументамі ў апазіцыі. Это адзіныя відэаздымкі, якія ввогуле з апазіцыі за гэтыя гады засталіся. Ідзем на плошчу, это недзе 19-20 жніўня. Выступае Валентин Голубев. У тым саюзе, пра які гаварылі, што ён вельмі вялікі, дэмакратычны, што там будуецца і амаль уже пабудавана прававая дзяржава. И Валентин Голубев, іншыя выступали, милиция уже... В 86 году была вот катастрофа в сессия. Чернобыле. Вы втроем, Кебель, Дементей и Малафеев, были ближайшими соратниками. Павел Холод, депутат Шайки оппозиции. Слюнькова, членами Бюро. Вот Малафеев сунулся на трибуну. Это Гончар, это Семзянова. Вот Галя идет на трибуну. Вот она стала помеж микрофоном и Малафеевым. Мы отгоняем Малафеева, вот Валик Голубев, я, Крыжановский Микола, Игорь Еременчук.
А вот зараз глядзіце уважліва. Лукашенко угаворывае Семдзянову «Адайдзі, хай ён скажа». Мы зрабілі замедлены кадр. І вось пасля гэтай падзеі, калі Малафеев быў проста сагнаны як шпана з трыбуны, шок быў у Дементея, як было сакратара ЦК, ён не ведаў, што рабіць. Ён спыніў сесію, абвясціў перапынак. У гэтым перапынку ён зразумеў, што ён проста псіхалагічна больш не можа вытрымаць, на яго там і націснулі. Плошча 20-30 чалавек стаяла і патрабавала яго на адстаўкі, спынення дзейнасці КПСС, патрабавала незалежнасці. Пасля перапынку і кансультацый так званых Дементей выйшаў і сказаў, што я падаю в адстаўку, і ягонае месца заняў Шушкевіч, з якім ужо працаваць было значна лягчэй, і мы дамагліся абвяшчэння незалежнасці. І вось вы бачылі тут на гэтых кадрах фрагмент выступу Валентина Голубева. Валентин Голубев, ён гісторык, это вот першы дзень сесіі, Вольга Голубович, пазнякі Голубев носіць, стаіць бел-чырвона-белы сцяг, а другі сцяг да сцэны ўнесла была Галя Семдзянова. Лукашенко, як кажуць, ці Кавалёнак там часам называюць, абсалютна былі ні пры чым. На наступны дзень Кавалёнак там яшчэ адзін сцяг унёс, але вось першы сцяг якраз быў так. І Валентин Голубев, ён гісторык, ён ужо доктар навук, але ён не проста гісторык, а гэта той выпадак, калі гісторык сумяшчае ў сябе гістарычную асобу. Валентин, прашу цябе сказаць, вот як гісторыка, што у кантэксце беларускай гісторыі стагоддзяў азначае вось гэтая падзея 91-го года? Я сёння не выспаўся. Я уначы рэдагаваў першы том кнігі, якая называецца «Гісторыя беларускай дзяржаўнасці». Я ніколі не верыў, што будзе час, калі ў Беларусі вучоныя акадэміі навук будуць пісаць такую кнігу, таму што стане час, калі такая кніга будзе запатрабаваная дзяржавай, грамадствам, неабходнасцю. Разумееце? Але каб мы не пачалі вось тады, калі б не было Народнага фронта, калі б не было такога нацыянальнага ўздыму, як быў у канцы 80-х, пачатку 90-х, каб не было такога адзінства, я вам скажу, што мы шчаслівыя, большасць з нас шчаслівыя, таму што нам давялося перажыць час радасці за нацыю, радасці, што мы беларусы, спадзявання таго, што у нас будзе свая дзяржава. Па праўдзе, калі ствараўся Народны фронт, калі мы пачыналі змагацца, нават мы самыя, як нас потым называлі адмарожанымі, мы не думалі, што так хутка мы атрымаем, створым дзяржаву пад назвай Рэспубліка Беларусь, і яна будзе суверэннай, незалежнай. Хаця б будзе зроблена дэкларацыя, хаця б будзе сказана пра гэта, што яна ёсць незалежная, хаця мы да сённяшняга дня мы ідзем да незалежнасці. Па сутнасці толькі ідзе працэс рэалізацыі дэкларацыі аб дзяржаўнай незалежнасці. Шчасце ў тым, што 90-е гады это былі гады у большай ступені нацыянальнага адзінства. Я вам скажу, ні апазіцыя, ні Народны фронт не зрабілі б з 89 до 94 года таго, што мы зрабілі, каб не было
людской народной падтрымкі. Вот, Сергей, ты оговорился, ты сказал, там было 30-40 человек. 30-40 тысяч человек стояло на площади, разумеете? Просто было працаваць апозіцыі ў Верховным Савете, калі праз закрытыя вокны, праз таўшчэзныя сцены гул з плошчы доходзіў у залу Верховного Совета. Калі плошча, я памятаю, у 91 годзе запатрабавала, каб вывели трансляцыю на вуліцу з залы Верховного Совета. І калі гаварылі, выступалі мы, было адчуваць у паветры задавальненне людзей нашымі словамі. Калі выходзілі нашы апаненты і спрабавалі нешта сказаць дрэннае пра нас, нешта дрэннае пра Беларусь, гул ішоў такі, што ім адразу станавілася неёмка, і яны замаўкалі. Я вам скажу, што проста працаваць, проста займацца палітыкай, калі ёсць такая сувязь паміж людзьмі і сувязь паміж палітыкамі. Калі людзі ведалі, што ёсць палітыкі, да якіх можна прыйти, да якіх можна звярнуцца, сказаць што заўгодна, і нам, вы разумееце, мы выходзілі, кожны дзень мы выходзілі з Верховного Совета, нават калі нам трэба было прымаць, абмеркаваць якое-нибудь рашэнне, Пазняк гаварыў: Сергей, Валентин, Сергей Антончик, вы идете на вуліцу, тому что люди чакаюць. И кожны дзень пасля работы прыходзіла некалькі тысяч людей для того, каб побачыць нас, поговорить, нешта выказаць. И я вам скажу, вот эта сувязь, яна вельмі и вельмі много значыць. Я, конечно, не рыхтаваўся сёння выступаць, хоць я выступаць, як Садоўскі з мяне смяяўся, сказаў, што я выступаць люблю і умею. Но сёння это не мой дзень, сёння дзень Сергея. Я хочу сказаць, сапраўды, я доктар навук зараз, але я займаюся той гісторыяй, якой я займаюся 16-18 стагоддзя, это маё прафесійнае. Я Сергею зайздрошчу, як ён піша, як ён разумна мог зрабіць, сабраць архіў, як ён аналізуе вось гэтыя падзеі. Канешне, не ўсім падабаецца, нават бывае і нашим соратникам, якія бачылі нейкія падзеі з другого боку. Заўсёды хочацца чалавеку, каб ацэнка была зробленая так, як і ён хоча гэтую ацэнку зрабіць. Што важна у Навумчыка, тое, што ён у асноўным дае факты. Ён дае факты, ён сам трактуе гэтыя факты, але ён дае магчымасць любому чалавеку гэтыя факты прачытаць, зрабіць сваю трактоўку і, калі прыйдзецца, нават на гэтых фактах напісаць і сваю гісторыю Беларусі, сваё бачанне. Я сапраўды думаю, што справа зробленая вельмі добрая, і я просто упэўнены, што, Сергей, што будзеш працягваць, таму я упэўнены, я ведаю, таму што Сергей некаторыя дакументы прасіў у мяне, каб я яму даў. Вось. І я пра некаторыя падзеі таксама пішу, але я пішу суха пра гэта. Просто сапраўды прыводзячы факты і спрабуючы даць нейкую ім навуковую ацэнку. Вы ж ведаеце, пра адно і тое можна сказаць, вот я сказаць магу пра адно і тое цікава, а напісаць можа Сергей. Дзякую, я все, што хацеў па сутнасці сказаць. Малайчына я. Дякую, Валентин. І вось калі была абвешчана незалежнасць, тут ёсць Левон Баршэўскі. Я ведаю, што тут ёсць, але, відаць, крыху адышоў там калідор, паглядзіце, калі ласка. Вот так выйшла тады звязда на нас літаральна праз 2 дні, 27 жніўня, аўторак, бо абвяшчалі незалежнасць у нядзелю з такім вялікім слоганам «Шапка, Беларусь незалежная». Вось гэта сапраўды адчулі тады ўсе, што Беларусь незалежная.
новая краіна, новая дзяржава, значыць, павінна была быць новая ўлада. І мы, Беларускі народны фронт, апазіцыя паставілі пытанне пра рэферэндум. Выйшлі людзі на вуліцы, патрабавалі рэферэндум «Шлях да лепшага жыцця». Мы сабралі 500 000 подпісаў, 442 000 з іх здалі, частку абракавалі самі, і па законе трэба было 350 000. Але Верховны Савет гэты рэферэндум не правёў. Вось гэтай сітуацыі цалкам ад пачатку да канца прысвечана вось гэтая кніжка, 92 год. І я вот думаю, тады якраз такі адбылася тая падзея, што проста, як это называецца, кропка незвароту. Так? Адна, можна яшчэ там было называць некалькі кропак незвароту, але вот так глобальная кропка незвароту была тады. Я попрошу Лявона Баршэўскага, каб ён просто сказаў пра тое, што, нягледзячы на тое, што Верховны Савет ужо заставаўся нелегітымным, і былі розныя варыянты. Сыходзіць з гэтага Верховнага Савета, не сыходзіць. Моя пазіцыя была, што трэба сыходзіць. Я сышоў сам з пасады сектара камісіі па галоснасці. Это была пасада, роўная пасаду міністра. Нават зарплата была прыроўленая. Хаця застаўся дэпутатам, але я разумею так, што, відаць, это была моя памылка. Напэўна, што ўсё ж такі ў той сітуацыі і гэтую пасаду трэба было за сабой трымаць, як трымалі пасады ў камісіях і Валентин Голубев, і Олег Трусов, Лявон Баршэўскі быў намеснікам, таксама Анатоль Вярцінскі быў намеснікам старшыні камісіі. Ну, тым не менш, мы засталіся працаваць. Ці правільна мы зрабілі, Лявон Баршэўскі, калі ласка, я папрашу, каб ён адказаў на гэтае пытанне, можа быць, прыгадаў таксама пару эпізодаў з таго часу, паколькі ў нас сёння такі крыху сентыментальны, але баявы вечар успамінаў. Добрый вечер усім. Я постараюся коротко, бо, на жаль, памяшканне трохі душнаватае, але хочу сказаць, па-першае, я першы-то сышоў з камісіі, і сышоў як пратэст супрацьсаюзнага дамовы. Я напісаў Дементею, што калі вы будете падпісваць саюзную дамову, то сэнсу ў нашай працы я не бачу. Я сышоў 1 жніўня 91 года з пасады. А потым адбыўся путч, і тады я трохі пашкадаваў, не в плане зарплаты. Мы зарплату з Олегам дзялілі пополам, з Трусовым, але тут уже сапраўды былі нейкія іншыя магчымасці рабіць. Ну, а з другого боку адкрываўся ліцэй, я не шкадую, па сёння, слава Богу, існуем. Вось, і прыйшлося, там вельмі шмат працы было на пачатку. Але 93 год для мяне это год просто шалёны, таму што мы ездзілі амаль кожны. Я практычна кожны ездзіў, атрымалася так, што я был самый вольный человек на той момент там, и в выходные все мы ездили по вёсках, по сельсоветах, выступали, агитовали, и паспяхова кебічам таки завалили своими поездками. Вось. А правда, кого поменяли и на что, это уже другое пытанне. Але так было. Ну, а тое пытанне, якое задаў Сергей, ну, сыходзіць з парламента або сыходзіць нават з пасады ў парламенце, калі ты туды выбраны, і да, трэба дамагацца, што мы і рабілі, датэрміновых новых выбараў. Мы бы усе сышлі. Але ўжо калі ты туды трапіў, трэба выкарыстоўваць тыя магчымасці, якія там все-таки былі. А самыя галоўныя магчымасці — это людзі. І это люди приходили, я помню, вот это год я пропрацаваў на професійна, шлі со сваімі пытаннямі настаўнікі, работнікі культуры, все шлі, і гэта было важней, бо контакт з людзьмі — это тое, чаго вот в силу, можа быць, пэўных рэчаў, ну, не могуць сабе дазволіць нашы цяперашнія маладыя палітыкі. Яны ізаляваныя, яны не могуць уладкавацца на працу дзесьці, дзе много людзей, так, іх туды не пусцяць. А не будучы сярод людзей, не будучы сярод, не заваяваўшы аўтарытэту па месцу працы, цяжка потом, ну, спрабаваць себе прад'явіць вот, на нейкія выбары ці на што. У нас гэта было. Мы все прыйшлі з гушчы народу, і былі не апошнія людзі. Я там
калі яшчэ было соцспаборніцтва, на сваёй кафедры заўсёды займаў або першае, або другое месца па ўсіх паказчыках, допустим. Да, і аўтарытэт быў у мяне сярод студэнтаў, якія мяне і вылучылі ў дэпутаты. Так вось, таму, напэўна, Сергей зрабіў неправільна. Так, можна было яшчэ выкарыстаць, тым больш это такая ключавая камісія, сродкі, ты ж самы ціск уже ж і пайшоў, і з кожным сярэдзіча здымалі разы 4, там абмяркоўвалі, адзін раз 3 дні, помню, шло абмеркаванне, у выніку нічога не прынялі, нікую пастанову, але 3 дні там змаганне шло, як там народная газета, крычалі БНФаўскі орган, ну і карацей, а мы са свайго боку казалі, што абы што это народная газета, ну, падтрымлівалі, ясна. Вот. Таму правільна зрабілі тыя, хто працавалі і выкарыстоўвалі гэта магчымасць, і увогуле гарячыцца ў палітыцы нельга. Ну, мы былі маладыя, і трошкі, конечно, не хапала часам вось нейкай цвёрдасці. Вот калі таксама па рэферэндуму было ўвогуле настрой чуть не застрэліцца, а не то, што там сысці з Верховного Совета. Вот такі быў настрой просто. А потым уже посидел, подумал, да ладно, сёння Верховный Совет, завтра нешта іншае. Ну, якія талерантныя беларусы, іншыя хацелі б застрэліць апаненту, а тут самі застрэліць. Не, ну, якія ёсць беларусы, такія яны ёсць, тут уже нічого не зробіш. Самае ўражвала, вот калі глядзіш кадры дня путча, так? Дня путча кадры, прабачце, не выключыўся. Так вось, вот і Сергей Чырык здымаў, і ён самы летапісец гэтых дзён. Відаць, які унікальны парядак. Ходзіць адзін кіраўнік дружыны, камандуе вот этим огромной площадью. Все, ага, да, не кидаться на это, да, все, не кидаться, вот там это идут, там, вот. Разумеете, это сапраўды уражвае это все. Ну, такія былі мы. Да. Мы, і, ну, дарэчы, эту лінію падтрымліваў Пазняк, он заўсёды говорыў, мы цывілізаваны народ, мы не можам як хамы дзейнічаць, як крыкуны, мы павінны інтэлектам, мы павінны это перамагаць так. І так оно было. Такія мы людзі, так мы і рабілі. І хто і ведае, хто яшчэ куды прыйдзе раней. Тут некаторыя заўсёды крычалі, што мы тут самыя... Да, дарэчы, пра нас гаварылі, што беларусы апошнія незалежнасць аб'явяць з 15 рэспублік, а мы 6-е былі. Не, мы былі... 6-е. У жніўні мы былі другія пасля Украіны. Нет, ну у жніўні, але ж там і уже і Арменія, у жніўні так, у жніўні мы былі другія. Ось. Але там было ж уже Арменія аб'явіла, і Грузія аб'явіла, вот. А далей все пасля нас уже. Молдова пасля нас и остатние. Ось, так что мы оказались тихо-тихо, а не самые горшие. Ну а кадры эти гістарычныя, у музеі Солидарности у Гданьску показывали эти кадры, где вот Малафеева сгоняет с трибуны, як приклад, як адбываліся рэвалюцыі ў ўсходняй Европе. Эти кадры как раз показывали. Ну, и я не буду затягивать час, потому что есть тут кому сказать. Дякую, Сергей. Я просто хотел апошнюю фразу сказать, что на мой субъективный абсолютно манер, 93-й книга Сергея Наумчика, написанная уже на ўзроўні гісторыка, не публициста, а уже написана на ўзроўні. Ён дае магчымасць сказать документам. Там есть уникальная размова, записанная с Шушкевичем, и никто не ведаў, что она захавалася. Вось, якая многим раскрывае вочы, потому что колькі нас там осуджали, что вы там не помогали Шушкевичу, а вы и так далее. Шушкевича нельга однозначной одной фарбой, як таго, як раз неизвестный помнік Хрущёву побудаваў, нельга. Але в той ситуации, в конкретной, в 93-м годзе, конечно, ён бы мог себе поводить иначе. Ему говорили, як себе поводить, и ходили до яго, и рассказывали, треба вот это робить, то и другое. Вы ничего не разбираетесь, я профессор, это не мои методы, ну все, паспрабуй поразмаўляць. Вот. Гэта вот, ён показал на прикладе документов, это важно, это найлепшая книжка, з якой я віншую, а это значит, Сергей, что наступные будут лепшие. Дзякуй, Лявон. Вось тут мы бачым некаторыя эпізоды Народнага фронта, змагання. Гэта выборы, это прэзідэнцкія выборы. Владимир Заблоцкі, Зон Пазняк, Василий Быков і Венцук Вечорка у студыі
кандыдата ў прэзідэнты Пазняка. Наступны здымак у нас. Гэта Сойм Беларускага народнага фронта, Вінцук Вячорка, Евген Кулік, Валентин Голубеў, Ніколай Крыжановскі. Там, здаецца, спадар Асташынскі і, калі я не памыляюся, Грыцкевіч сядзіць. Так, ну, гэта Олег Трусов, Валентин Голубеў і Лявонці Зданевіч у чарзе да першага мікрафона. Не заўсёды нам давалі слова, а калі давалі, Станіслав Станіславович гэта часам рабіў, адключаў. Уласна, у мяне, можа быць, адна з самых удалых. Ну, увогуле, калі нон-фікшн ці гісторыю робіш, трэба даваць не, так сказать, волю не столькі сваім пачуццям, нават не пачуццям, а дакументу. Вось вся гэтая кніга пабудавана, вы там знойдзеце дзесяткі эпизодов, калі Шушкевич кажа: отключите, прошу отключить микрофон, отключите микрофон, сядайте на место, отключите микрофон, этому отключите микрофон. А апошні раздзел гэтай кнігі, ён крыху не тычыцца 93 года, гэта наступны год, наступны месяц, калі Шушкевич, студзень, здаецца, калі, не, сакавік, праз 3 месяцы, калі Шушкевич быў зняты пасады і быў ужо з 1 сакавіка 94 года урывак са стэнаграмы, вось ён выйшаў выступаць на трыбуну і на фразе: «Я разумею, што вам вельмі хочацца сядзець на гэтых месцах, бо вы да другой работы не здатныя, шум у зале, і таму, дзе ваше сумленне», казаў Станіслав Станіславович. І тут новы спікер Грыб кажа: «Выключыце мікрафон, таму што ідзе знявага народных дэпутатаў. Прабачце, але гэта так, гэта ваша слова, Станіслав Станіславович». Шушкевич: «Я сёння, мы сёння падмануем народ, мне непрыемна гэта бачыць, старшыня. Паважаныя народныя дэпутаты, выключаць мікрафон, калі чалавек ганьбіць народных дэпутатаў, гэта не моя школа, гэта школа майго папярэдніка. Я так зрабіў, як мяне вучылі». І сапраўды, вось мікрафоны нам адключалі, але тым не менш нам удалося вось нейкія рэчы правадзіць, а нейкі не ўдалося. Вось самы драматычны эпізод, на мой погляд, 93 года ў геапалітычным сэнсе, это тое, што ў красавіку Беларусь прымусілі фактычна падпісаць дамову аб калектыўнай бяспецы. Мы змагаліся як маглі. Раздзіралі, як кажуць, і сэрцы, і душы, і горла на сесіі Верховнага Савета. Людзі выходзілі на плошчу. Вось вайсковаму саюзу з Расіяй не, Кебіча в адстаўку. Кебіч проста хацеў прыкрыць правалы, як нам тады здавалася, правалы эканоміцы вось гэтым уступленнем вайсковы саюз, што дадуць за гэта нейкія вайсковыя заказы. Вайсковых заказаў ніякіх не далі, але рэальная сітуацыя была больш глыбока. Зрэшты, мы таксама пра яе казалі і ў пэўнай ступені усведамлялі. Расія, Москва втягивала Беларусь у орбиту сваіх інтарэсаў, втягивала нашу краіну. Яшчэ адна глава ў гэтай кнізе, што было. Вот ведаеце, каб зразумець значнасць чалавека, асобы ці гістарычнай падзеі, трэба проста гэтую падзею ці гэтага чалавека вынесці. Вот калі там дзеці выказваюць прэтэнзіі ці незадаволеныя там бацькамі, яны павінны зрабіць у сваёй свядомасці адну рэч, проста прыбраць бацькоў, як бы, ну вот з зямнога шара. Вынікам будзе тое, што не будзе гэтых дзяцей. Калі прыбраць з беларускай гісторыі Беларускі народны фронт, я вам магу абсалютна дакладна даказаць, што вот ніякай незалежнасці у нас не было б, бо тыя дэпутаты, тая парламенцкая большасць, якая была, яна б ніколі за гэтую незалежнасць не прагаласавала. А калі Беларускі народны фронт прыбраць з 92 годзе, то ўжо ў 93-м Беларусь была б не проста вцягнутая ў вайсковы саюз з Расіяй, які зараз Беларусь расхлёбывае, а Беларусь просто страціла б суверэнітэт, страціла б незалежнасць, таму што была цэлая магутная група, яна цынічна называлася, з такой цынічнай іроніяй, група Беларусь, узначаліваў яе Козлов і людзі апарата Кебіча, ну, відаць, не толькі апарата Совміна. Некаторыя з іх, так сказать, наўпрост глядзелі ў рот Москве, і было пастаўлена пытанне пра дэнансацыю тых рашэнняў, якія былі прынятыя, і пагадненне Віскулёўскае, тых рашэнняў, якія былі прынятыя там
тады на сесіі Верховного Совету, як вы бачылі, і будьце пэўныя, што Ельцын гэта падтрымаў, сведчанне чаму тое, што праз некалькі месяцаў у студзені 1994 года ён і пальцам не пашевеліў, каб прадухіліць адстаўку Шушкевіча. Ельцын ужо, нягледзячы на тое, што, конечно, он быў для Расіі дэмакрат в пэўным сэнсе, але гэта быў чалавек таксама імперскага мышлення. Не параўнаць, конечно, з цяперашнім кремлёўскім лідарам, ну, але тым не менш. Ну, а глава у гэтай кнізе, прысвечаная «Што было б, калі б не было Народнага фронта», пачынаецца з цытаты з інтэрв'ю для гэтай кнігі Вінцука Вячоркі. Вось Вінцук Вячорка быў той ключавой асобай, якая у пачатку 80-х гадоў узяла ініцыятыву. Можна, я разумею, што, скажам, Сергей Дубавец са мной спрачаецца, што, скажам, майстроўня — гэта не працяг там Пазняковскай, Кулікаўскай на паддашку, ну, а на паддашку гэта, конечно, не працяг там таго, што фурсы рабілі ў паставах, а там гэта не працяг там БНР, але гэта калі гаварыць арганізацыйна. Калі ж гаварыць ідэйна, калі гаварыць вось з такіх пазіцый гістарычных, то, безумоўна, гэта працяг той вялікай эстафеты, нацыянальнай эстафеты ідэі незалежнасці, якая была ва ўсіх пакаленнях. Вінцук, калі ласка, вось всю гэтую справу у маім пакаленні пачаў Вінцук Вячорка. Для мяне усе Сергеевы кнігі — это одна цэласць, прычым усе іх я, як верны радыёслухач, відаць, ужо мала такіх засталося, штодня слухаю у аўдыёверсіі, і вам, дарэчы, раю, у аўтарскім выкананні фрагмент за фрагментам. І думаю, што цяпер, нарэшце, мы маем абгрунтаваны, сучасны, таленавіты адказ, в адпаведзь у добрым сэнсе гэтага слова, на спробы не проста выкрэсліць першую палову 90-х, а абсалютна яе сказіць у масавай свядомасці. Я маю на ўвазе нават не праславутыя ліхія 90-е, жыўцом узятыя з маскоўскага дыскурсу, якія ў нас былі абсалютна не ліхія, гэта па-першае, а па-другое, мелі зусім іншае вымярэнне, чым 90-е ў Маскве. Літаральна днямі, блукаючы па Сеціве, я натрапіў на дыскусію, справакаваную чалавекам маладзейшага пакалення, пісьменнікам. Ён параўноўваў брак цяперашняй рэакцыі беларускай праваслаўнай грамады на тыя падзеі, што адбываюцца, і тую надзею, што, маўляў, самастойнасць беларускай праваслаўнай грамадзе зваліцца нейкім чынам аўтаматычна, з тым, што на нас незалежнасць аўтаматычна з'явілася, значыць, яна звалілася нам на галаву, прычым беларускі народ не прыкладаў ніякіх намаганняў для таго, каб яна ў нас была. Я думаю, што у гэтай залі немало людзей, успомніўшы свой уласны досвед з тых гадоў, яшчэ скажа, а што я не народ, а што мы не народ. Але найважнейшае тут вось што. Змены адбываюцца, як правіла, з падачы актыўнай меншасці. І проста талент гэтай меншасці, чуйнасць гэтай меншасці і палягае на тым, каб улавіць той рэзананс, які яе намаганні памножыць. І вось гэтыя Сергеевы тамы якраз і сведчаць пра тое, што тады той рэзананс адбыўся. Што беларускі народны фронт, тыя нацыянальныя групы, якія былі перад ім, здолеў ухапіць, намацаць вот это унікальны момант у гісторыі нацыі. І апазіцыя БНФ, наша палітычнае прадстаўніцтва, яно зрабіла ўсё, што магло, а можа быць нават і болей. Дарэчы, вельмі важная рыса Сергеевых кніг, што яны не замыкаюцца толькі на дакументах парламенцкіх, толькі на фактаграфіі стасункаў, скажем, ураду і парламенту, Кебіча і Шушкевіча, але увесь час трымаюць у полі зроку грамадскія настроі, плошчу ў самым шырокім сэнсе гэтага слова, без якой, зрэшты, без сумоўя, без супольнасці палітычнае прадстаўніцтва гэтай плошчы нічога, напэўна, не ўдалося б зрабіць.
Я думаю, што яшчэ адзін важны урок, выснова, можа быць, вот той эпохі, пра якую варта зноў і зноў нагадваць, гэта еднасць пакаленняў. Калі вот наше пакаленне, наша з табой, Сергей, Алеся Беляцка, Сергея Дубаўца, пачынала нашу беларускую чыннасць, мы разумелі, што старэйшае за нас пакаленне Марачкіна, Законнікава, Быкава і Дубянецкага робяць тую ж самую справу. І, напэўна, тое, што адбылося ў чырвоным касцёле, было той іскрай, якая дазволіла з'яднаць мудрасць старэйшых і гатоўнасць дзейнічаць практычна маладзейшых. Прысутны тут Алесь Беляцкі, між іншым, быў кіраўніком дружыны ў чырвоным касцёле, і спрычыніўся да неабходнай калі-нікалі, што называецца, фізычнай патрэбы стрымліваць рацівых прадстаўнікоў улады. А гэтая серыя кніг, то ўжо вяртаючыся да цяперашніх праблемаў, да таго, што у эпоху інтэрнэту тая пара, якая не адлюстраваная ў інтэрнэце, часта проста не існуе для інтэрнэт-пакалення. Думаю, што трэба табе думаць пра сцэнары дакументальных фільмаў, таму што неабходна мультымедыйным чынам уплываць на мазгі вот гэтага самага наймаладзейшага пакалення, каб яно не паўтарала фальшывых, адмыслова спрэпараваных штампаў. Тое, што на мемы твае кнігі расцягваюцца, это несумненна. Ну, ты сам ахарактарызаваў кожную з іх як мэтавую. Я дык бачу іх так, 91-92, тое, што до 92-го, гэта парыў да свабоды. А далей, на жаль, 93-й, 94-й, это спробы утрымаць тое, што ўдалося адваяваць. 93-й, каб жа павук нас не ўвалок у сваё павучынне. Уся кніга, значыць, аж звонам звініць. А што да мемаў, то мне адзін з такіх мемаў прыйшоў у галаву. Вы, здаецца, нам удалося у грамадскую свядомасць укараніць Максиму, што без БНР не было б БССР. Ну, по-мойму, гэта ўжо ўсе паўтараюць, нават уладныя вымушаны, як бы са скрогатам зубоўным паўтараць. Ну так вось, без таго БНФ не было б незалежнасці, і няма чаго нам саромецца. У нас ёсць навумчыкавы кнігі, якія гэта даказваюць. Тут ужо прыгадаў Вінцук Алеся Беляцкага. Ввогуле, у гэтай зале даволі шмат людзей, якія ў гэтых кнігах прыгадаваныя. І Сергей Іванович Законнікаў, які рэдагаваў часопіс «Полымя» і вяртаў з небыту і «Мрыя» і іншых многіх тых, хто быў расстраляны. Мы ведаем, што толькі в одну ноч расстралялі 100 прадстаўнікоў, каля сотні прадстаўнікоў інтэлігенцыі. І Анатолій Ильич Вярцінскі, галоўны рэдактар літаратуры і мастацтва, які надрукаваў той самы артыкул Пазняка і Шмыгалёва «Курапаты. Дорога смерти». Анатолий Ильич, я попрошу вас просто пару слов сказать, хотя бы, я разумею, что узрост, может быть, не дозволяет так выступить бойко, как тут выступал, например, Валентин Голубев ці Вінцук Вячорка, хотя это так само не люди не узроста Павла Северынца, значит, але тым не менш. Тым не менш. Анатолій Ильич Вярцінскі, у мінулым галоўны рэдактар літаратуры мастацтва, дэпутат Верховного Совета. І я яшчэ скажу одну рэч. Калі ў 90-м годзе прымалі дэкларацыю аб суверэнітэце, было так, што Беларусь абвяшчае суверэнітэт. А у Канстытуцыі Беларусі, як не дзіўна, было пазначана, што Беларусь суверэнная рэспубліка. І ламалі галаву, дык што ж мы абвяшчаем, як зрабіць? І тады вось лепельскі хлапец Анатолій Вярцінскі, верш якога Владзімір Высоцкі праспяваў больш як 300 разоў у спектаклі на таганцы, у перакладзе на расійскую мову, встаў і сказаў: давайте мы абвясцім поўны суверэнітэт. І вот так яно было запісана ў дэкларацыі поўны суверэнітэт. Аўтару гэтага афарызму, які вайшоў у дэкларацыю. Гаспадар Сергей, па-першае, ты згадаў лепень, да? Мы з табой пачалі супрацу ў нейкім сэнсе. Знаеш, якім чынам? Ты служыў пасля завяршэння БДУ у ракетнай вайсковай часці, якая знаходзілася в Лепельскім раёне, а дакладней у пасёлку Заслонова. А маё Заслоново находилось в 5 километрах от этого.
Як у нас пели, мы ракетные войска, нам любая цель близка, да? Потім ти прийшов, це друга історія. Прийшов до мене в Лім, не просто збавить час, да? А з цієї проблеми, про яку ти сьогодні говорив, спроба АЕС будувати, спроба будувати АЕС. Признаюся, і по фотознімках, які я бачив, і по сьогоднішнім особистим назиранням, я все не можу привикти до твоєї сьогоднішньої здійсненості. А что такое? Ну, я маю на увазі, ну, от. Ну, вот тут был Голубев выступал, так само не сивый, а вот поглядите. Да, я, до речі, зверну за того. Дорогий Сергій, іменинник наш сьогоднішній, да? Я познайомився з 93-м. Ти сказав про суб'єктивність. Є один факт, який свідчить про твою эту саму суб'єктивність. У даному випадку не проявляється в тим, що ти щипло не сказав, скільки ти і со мною, і з другими щебрами комісії нашої, яка називалася Комісія по правах чоловіка і сродках масової інформації, зробила за той час. Ну, акцент зроблений на працю як координатора опозиції фракції БНР. Да? Але ж комісія, у якої ми з тобою разом працювали, створила закони політичних партій, громадських об'єднань, закон об друку і інших. Так? Мой був закон о свободі віровизнання, як не дивно. І у Свободі мене у комісії був віровизнання. підпорядкований депутат Вахромеєв в міру, а реальний митрополит Філарет. Вот така була демократія у нас. Ну, ти проявив в даному випадку щипло. Це були одні з головних політичних законів, які прийняв Верховний Совет 12 скликання. Закон об референдумі. Да, абсолютно, закон об референдумі. Да. Значить так, не чергова п'ята сесія мужності газети, п'ята. Форум регіонів в Могилеві, 5. Книга, 5. Идем на пятерку. Суцельная пятерка. Суцельная пятерка. Несколько нюансов я зроблю в якій формі, коли я прочитав книгу. Я прочитав і зря час робив все пометки. Все читати не буду, але некалькі. Ну, вот скажем так. Вообще, згадав відоме слово Челябикова. Над вечорком кожного дня я включаю приймач і шукаю свободу, то сталося звичаєм і потреби душі. Так. Гляджу далі. Прошу пробачення. Ага. Кожного дня включаю, так, хвилинку. На конт міркування розне. Так. Вот хотілося як худший. Ну, розмова йде про письмо Бикова на адрес Лукашука, де він пише, як, знаходився тоді у Фінляндії, що один криниць інформації на конжиття моєї Білорусі – це свобода. Особливо мне подобаются выступления Сергея Навумчика. Мудрое, цікавое, принциповое выступление Сергея. Вот, Анатолій, что уже ведаете, что не я герой сёння гэтай вечарыны. Герои якраз і ви, і інші кніг, тому от гэта, ну, вот, про мяне давайте не... Так, далей. Нет, жанр книги. На раннім етапі історії білоруської літератури найбільшого розквіту досягнуло літописання. На раннім етапі. Вот так, я
прочитав у книзі, він недавно тут був в Білорусі, дав інтерв'ю газеті «Народна воля» Миколи Ніколаєва, доктора наук, який працює в Санкт-Петербурзькій, значить, бібліотеці, відомий. І от його слово. Так от далі в 15-му змінилася і жанрова простора білоруських літописів, особливістю якої стало, ну, значить, там сполучення традиційної, значить, погодової форми викладу, значить, матеріалу. Так, і опошня. Розна. Адметність книги, я говорю, тут ще як і журналістам, адметність книги, значить, кожний новий розділ починається розним. Розним – це трьохмінутне виступлення депутату перед початком самої сесії. Да. Виказування, є ще один нюанс. Книга 93 попередничає тексту, авторському тексту, попередничають виказуванні датних людей, некоторих з тих, хто тут присутнічає. Ну, в ділі економії, тоді я вже буду скорочати, але не, все-таки, значить, далее. Некоторые разделы книги являют собой, еще одна отметность книги, являют собой своеособлівые эскизы, накиды мастацко-творческом оповісті романа. Ну, наприклад, Галина Сем'янова «Ратуй Білорусу», або той самий факт, який ми вже бачили, спроба гнати з трибуни першого секретаря ЦК. Далее. Люди со зброєю заповнили овальну залу. Чим не сюжет для повісті, для романа. Далее. Шушкевич и Кебич сварятся и мирятся. Это вариант, это заголовка у тебя варьируется один. Соправды, сварятся и мирятся, война и мир. Вот так. Далее, это Шарковський Єгор звертаються до депутатів. Так само незвичайний факт, який мені запомнився, і я свідчу, як удільник, як депутат, що передадено в книзі самим чудовим чином. 93-й, так, все, зараз жанрове визначення. Ну, я пробачте, читаючи книгу, я ще взяв книгу Петра Садовського. Мене зацікавило порівняти. Вона називається «Подзаголовок «Мой шибалет», значить, автобиографичные арабески, вот назва. Незвичайна назва, як і книга. І знов таки знайшов, ну, той самий убачив, до речі, там же убачив ту саму суб'єктивність, так сказати. Але тим не менш переконався, що розмова йде з принципових позицій, значить, реальних подій. Все, заканчиваю. Ну, що не говорилося, здається, про це, що все-таки 93-й год почався не календар на 3 лютого, коли на голосування було поставлено пропаново скасувати постанову Верховного Совета о припиненні діяльності КПБ. Вельми виразно представлено в книзі розділ, присвячений цій темі. Молитва. Эта ж тема была выкладена и Поздняком. Вона називалася «Сесія незалежності». Так? «Сесія незалежності».
И завершается книга молитвой. Правда, я так и не ведаю. Может, ты знаешь, может скажешь, что нет. Молитва выдатный твор сапраўдны. Сапраўдны тэкст этого, так сказать, гэтай накірунку. Вот. Але, да, значит, завершается за ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Аминь. Боже могутный, Боже литостивый, пошли нам силы терпения в стараниях наших, об роскоти и воле батьковщины нашей, и дай нам безмерную любовь, как мы бесконечно могли любить святую Беларусь и заховали ее. У нейком сенсе эта частка, завершальная частка молитвы, может быть и, можно сказать, заключим лейтмотивом твоих усіх 5 книг. Дякую. Хоча я молитву не закончу іншим. Ну і буде апошнім виступовцем Сергій Антончик. Де він тут? Ну ось зараз тут я хочу сказати, що в этой книзе я пригадав і от Сергія Івановича Законникова, і вот в этих книгах у 90-м пригаданы мой однокурсник тады Борис Саченко, а больш вядомы, конечно, нацыі як Борис Пятрович, і цудоўны пісьменнік, і абсолютна гістарычная ягоная роля галоўнага стваральніка, галоўнага рэдактара дзеяслова. Я прыгадываю з удзячнасцю, хаця гэтая фігура будзе сюжэтам наступнай кнігі, 90-й год, Геннадзія Миколаевича Буравкіна, якога я лічу страчаным шансам Беларусі, бо калі б ён быў у 90-м годзе абраны ў Верховны Савет 12 склікання, я думаю, што вот гэта той чалавек, які мог бы, захоўваючы дзяржаўныя пазіцыі, умеючы рабіць патрэбныя і апраўданыя, неапраўданых ён не рабіў, але апраўданыя кампрамісы, мог бы выйсці на першую ролю, на ролю кіраўніка Верховнага Савета пасля 91 года, і тады мы мелі б зусім бы іншую сёння Беларусь. Я прыгадываю нашага патрыарха журналістыкі спадара Сергея Ваганова, іншых людзей, якія тут прысутнічаюць. Все яны в той ці іншай ступені людзі легендарныя, але вот сярод нас чалавек, які абсалютная легенда, нас часта вельмі блыталі. Антончык, Навумчык і нават Пазняк, калі выступаў, часам блытаў, потым папраўляўся. Значит, нават сёння тут мяне зблыталі, сказали, і хто зблытаў? Баршэвскі, он сказаў, ну все, тут ужо Наумчык прыйшоў. Потым говорит, не, Антончык. Вось я прашу адматаць крыху назад. Вось гэта красавік 91 года, страйк, калі на вуліцы Менска выйшла 100 000 чалавек, вот яны падышлі да Дому ўраду. Лідарам гэтага страйку, ягоным натхняльнікам, стрыжнем, быў дэпутат Верховнага Савета, дэпутат апазіцыі Сергей Антончык. На наступным здымку, калі ўжо Лукашенко прыйшоў да ўлады, праз 4 месяцы Сергей Антончык выступіў з дакладам аб карупцыі у адміністрацыі прэзідэнта ў атачэнні Лукашэнкі. І наступны кадр, рэакцыя прэзідэнта Лукашэнкі, тады яшчэ легітымнага прэзідэнта, слёзы. Ён цудоўна Лукашенко зразумеў, што будзе, калі гэты даклад, а даклад Антончыка не гучаў у поўнай трансляцыі як даклад дэпутата Лукашэнкі, які слухала вся Беларусь. Лукашенко не даў выступіць Антончыку на всю Беларусь. Але Верховны Савет прыняў рашэнне надрукаваць ягоны даклад у дзяржаўных выданнях. Наступны кадр, вот так выглядала газета «Звезда» з дакладам Антончыка. Цэнзура зняла увесь даклад. Толькі стэнаграмы выступлення народнага дэпутата. Вот это вот дазволілі пакінуць. Белая пляма. Некаторыя газеты, правда, былі больш смелыя. І ці напалову смелыя. Наступны кадр. Вот штосьці далі,
штосьці, так сказаць, пакінулі. І вось сапраўды для мяне Сергей гэта таксама ў пэўным сэнсе ўвасабленне гісторыі. Я ў сваёй кнізе в адной цытую ягоныя словы, што мне не трэба было, ён кажа, мне не трэба было чытаць архіпелаг ГУЛАГ Солженіцына, таму што пра ГУЛАГ, пра сталінскія рэпрэсіі, пра бальшавізм мне расказаў бацька. Бацька Сергея правёў 17 гадоў у зняволенні, і потым у драматычным зняволенні быў і Сергей, калі ў 95-м годзе яшчэ дэпутата Верховнага Савета схапіў яго спецназ, трымаў пад дуламі аўтаматаў, завязанымі вачыма на спецыяльнай базе, калі Сергей пачаў новую хвалю страйкаў ужо пры Лукашэнку. Вось я хочу запытацца Сергея, каб ты адказаў, што тады нас трымала і што ўвогуле, якія, можа быць, галоўныя якасці нават не для палітыкаў, а для людзей, якім баліць за Беларусь, якія хочуць шчасця Беларусі, якія якасці павінны быць? Бо вось ты валодаеш, мне здаецца, ўсім наборам тых якасцяў, якія ёсць, і калі ласка. Ну, я хотел бы вам сказать, что я не лічу себе особисто героем, и не тому, что я тут хочу там понижать себе, ці что, але просто хотел бы ось про что сказать, про то, что зараз не казалось. Калі, вот я на одном митинге недавно выступал, казал про то, что калі я живу на паўднёвым захадзе, і там так з вакнах бачу, гляжу вялікія дрэвы, на дрэвы кожную весну птушкі пачынаюць віць гнёзды. Дрэвы вялікія, бывае разбурае это гняздо, зноў з'яўляюцца птушкі, зноў пачынаюць будаваць. Так што птушкі, а што людзі? Кожны з нас будуе свой дом. А што чалавек? Кожны народ будуе і хоча мець свой дом. Такім чынам, калі гэта адбываецца на працягу многіх стагоддзяў, калі тысячы пакаленняў змагаюцца за то, каб мець свой дом, то з'яўляецца некі такі цуд сакральна прастора. Гэта сакральная прастора пераходзе з аднаго веку ў іншы век, у другі век, у наступны век. І калі з'яўляюцца умовы, з'яўляюцца людзі, якія пачынаюць будаваць гэты дом. І вот з'яўленне Беларускага народнага фронта гэта якраз з'яўленне зноў гэтай сакральнай прасторы, якую ўтварылі бацькі БНР, якую ўтварылі яшчэ да іх людзі, якія змагались. Таму мы не зусім героі, мы проста людзі, якія аказаліся ў той час і ў тым месцы, і мы стараліся рабіць так, як трэба было рабіць. Той час, вот сёння пра гэты час сказалі, что вот мы все были браты и сестры. На самой справе, як кажуть, закон агульнасці живой-неживой матэрыі. Як у гальванічнай сістэме, калі тысячи, мільёны атомаў, і калі опускаецца катод, і на гэты катод вакол катоду збіраюцца гэтыя мільёны, вось гэта, значыць, у сацыяльнай жыцці з'яўляецца нейкі рух і з'яўляецца змяненне, пачынаецца змяненне эпохі. Таму я яшчэ раз падкрэсліваю, усе мы разам, Беларускі народны фронт, все людзі, якія пайшлі ў рух, якія удзельнічалі, яны ёсць усе героі, а не толькі я, напрыклад, там ці іншыя. Это па-першае. Па-другое, то, што я хацеў сказаць, што сёння ні пра што не казалі. Гэта вельмі важна для разумення сённяшняй сітуацыі. У Беларусі, калі пачалася гэта, так бы мовіць, рэвалюцыя, былі две плыні. Першая плынь — гэта нацыянальная інтэлігенцыя, гэта нацыянальна свядомыя людзі, якія ў этой сакральнай прасторы сталі будаваць свой дом, а таксама другая плынь — это грамадства савецізіраванае, дэнацыяналізіраванае грамадства. І вось гэтыя плыні аб'яднались, і былі вельмі много удзельнікаў Беларускага народнага фронта, людзей, якія былі антыкамуністамі. Як толькі была забаронена кампартыя, вельмі шмат людзей адышло ад Беларускага народнага фронта, таму што гэта былі тыя саўкі, тыя савецкія людзі, якія хацелі жыць як на захадзе, але працаваць як пры камуністах.
І гэта я лічу, што гэта на самай справе гэту склеіць можна было гэтыя плыні толькі ў адным, калі б тыя рэчы і прыйсці да сапраўднай улады і закласці падмурак і правесці эканамічныя рэформы і да з'явіўся сярэдні клас, які б з'явіўся б асновай для далейшага роста, далейшага развіцця, але ў краіне была стагнацыя, эканамічная вельмі цяжкая сітуацыя, і людзі, якія паверылі, так скажем, у нейкія рэчы, яны проста дышлі, таму што іх вот гэтых савецкіх красных людзей, чырвоных людзей не было не падмацована іх было іхным матэрыяльным прыбыткам. Вось. І такім чынам у 94 годзе прагаласавалі за Лукашенко, таму што Лукашенко якраз адпавядаў тым настроям, якія былі ў грамадстве этого чырвонага савецкага чалавека. Вот я думаю, что это вельмі важно гэта разумець. Калі казаць пра рэферэндум, гэта ключавы момант, таму што вот аналогіі з сённяшнімі падзеямі. Глядзіць, у Арменіі прэм'ер-міністр ідзе ў адстаўку для чаго? Для таго, каб змяніць стан Верховного Совета Арменіі, дзеля таго, каб правесці дасрочныя выбары. Тое самае рабілі аналітыкі Беларускага народнага фронта, яны разумелі, і фронт разумеў, што трэба змяніць склад Верховного Совета, таму што трэба хутка праводзіць стратэгічныя перамены, эканамічныя, першую, базісныя перамены. І вот калі Верховны Совет не дазволіў правесці рэферэндум, вось моя асабістая думка, ў гэты момант Беларускі народны фронт уже не быў такі моцны, ён не мог уже вывесці мільёны людзей на вуліцы, бо калі б вывеслі мільёны людзей на вуліцы, то, конечно, 100% Верховны Совет под этим ціскам прыняў бы рашэнне о правядзенні рэферэндума. Зыходзіць з Верховного Совета тады было таксама вельмі глупа дастаткова. Чаму? Таму што на самай справе ўжо той падтрымкі моцнай народнай не было, таму што ўжо пачынались стагнацыйныя моменты эканамічныя. І я кажу, пасля забароны КПСС, КПБ, частка людзей, якія былі проста антыкамуністамі, яны, так скажем, адышлі. Вот гэта мой погляд. Што тычыцца дакладаў пра карупцыю і так далей, то пасля таго, што адбываецца зараз, то якая зараз карупцыя, што адбываецца зараз, то тады Кебіш, мне здаецца, такім просто малалеткай зараз у параўнанні з тым, што адбываецца зараз. Калі прыватызавана ўся краіна, калі просто кантралююць усе потокі і няма ніякой празрыстасці, і канфлікт інтарэсаў так званы, ён закладзены ў самой сістэме ўлады, якая ўжо ўтворана, якая пануе пасля ганебных рэферэндумаў і так далей. Таму вось такая сітуацыя. Што тычыцца, калі так уже казаць весела пра тое, што было, то на самай справе калі разрываюцца ці фарматы, калі рушуцца шаблоны, то з'яўляюцца вельмі цікавыя моманты на самай справе. Я узгадую, Сергей, ці памятаеш, як мы зайшлі з табой на паседжанне ЦК КПБ, вот уявіце. Не на паседжанне ЦК КПБ. Гэта было, калі забаронена была кампартыя, ў жніўні 91 года, Валентин Голубеў, ты і я зайшлі ў святая святых, у кабінет Машэрава калісьці, ён так і называецца, потым Лукашенко, а тады кабінет Малафеева, сядзеў Малафеев з сакратарамі ЦК, якія ўжо не былі старамі ЦК. Малафеев не быў Малафеев, бо было ўсё ўжо, кампартыя была забароненая. Мы зашлі, і у іх таксама сківіцы адваліліся. Міліцыя іх не папярэдзіла. Да, а што вы... Ты сказаў не гаварыць его. Да, міліцыя мяне паслухалася. Яны говорят, а што вы здесь делаете? Антончик пытается, а вы что тут робите? Это можем уявить, вот калі б сёння вот такое здалась ситуация, все, что вот мы зараз трое зайшли в администрацию, там сядзяць уся это кіраўнікі, Шуневич, там усе, ну, ребята, ну что вы тут робите, давайте. Причем я памятаю, як Сергей падышоў і згроб некую паперу, якую яны абмяркоўвалі, это было таксама. Я памятаю. И таких... Это было обращение к белорусскому народу о том, что Компартия жива.
Это да, это было вельмі шмат таких рэчаў. Ці, напрыклад, калі я чытаў даклад, і пасля даклада я паехаў сустракацца з людзьмі, я думаю, что это, памятаю, было ў Полацку, і сабрались у дзень, адны пенсіянеры нагнали, полностью зал пенсіянераў. И они так агрессивно, потому что Лукашенко выбрали президентом, и я як ворог Лукашенко приехал. Вот уявите, зал-то человек 600, и все. Значит, мы распрацовывали даже зараз сказать, але гэта таксама досвід палітычны, это трэба выкарыстоўваць. Мне зрабілі такую папку, на папку вялікія літары прокуратуры СССР, і я вот з этой папкой ішоў, калі там пенсіянеры глядзелі вялікімі прокуратуры СССР, яны да мяне сразу іх такі адносіны, это амаль што прокурор СССР ідзе. І уже не было і выкрыку з ніякіх. Даже такія... Да, СССР не было, але ўсё прокуратура СССР, а там же звычайно хто пенсіянер якія. Да, это было шмат таких рэчаў, тому что рушили шаблоны, разумеете, система, якая была при Советском Союзе, при коммунистах, яна почала рушиться, люди не разумели, что отбывается. Я після розных выступлений подаваў, калі Лукашенко быў кандидатом, яму там після лазні зрабілі фотографію нейкую, он такі чырвоны, вот выйшаў з лазні и так далее. И я добыл этих фотографий, может, штук 100. И кожному, хто задаваў мне добрае пытанне, я дарыў гэты. И вот в некім горадзе было таксама, человек, может, 800, полные залы, но людей на шмат, вельмі шмат приходило. И вот я там рассказываю, вось. И тут такая тиша, аплодисменты, а як уже трэба дапамагчы Александру Григоровичу, трэба зрабіць так, вакол яго все вары, вот што б я зрабіў, што б вы зрабілі на маім месцы, вы бы глядзелі, як яны крадуць, ці змагались, ставлю на голосование, что мне рабіць, бороться с ним, и вот так. А потом одна женщина поднялась, кричит: вы что, это ж БНФовец, вы что, кому вы верите? То есть, разумеется, такая истерика. И шмат, она придет в Бобруйске, газеты написали, что Антончик разбудил Бобруйск, и туда приехал и Шейман, Кучинский. И вот когда Кучинский полез на трибуну и стал кричать, что это лухта, это БНФовец, это фашисты, які дядуля, кульгаючи підійшов, стягнув його за фалди там, і все. І тоді Кучинський став кричати: я його підтримував, але що мені робити? Тобто в один момент він від страху змінив на всю свою політичну подоплеку і так далі. Тому це шмат чого було. Але я вам хочу сказати, що те, що робить Сергій, це велика справа, гэта вельмі вялікая справа, гэта гістарычная справа, гэта неабходна, таму што мы живем у час гібриднасці. Гэта не толькі гібридныя захопы, а гэта і лухта, это і розныя рэчы. Напрыклад, я сёння ехаў і узгадываў. Вот сябра палітычнай дэмакратычнай арганізацыі знаходзіцца ў Верховным Савеце, у палаце. Разумеючи, что палата незаконная, выборы незаконные, але представницы демократичной организации. Это гибридная ситуация, это же просто ненормально. И так шмат, то, что отбывается в Беларуси, это вельми нагадывает такие великий вертеп у неком сенсе. И опошли, что хочу сказать, то суды, про якое я сегодня сказал, про сакральные просторы. Вот, глядите, 70 годов было советской улады, сколько вынищения, и вот наступил час, когда з'явилось, вот сегодня перелічивали интеллигенция, национальные, свядома, мастаки, поэты, якія собрались, подняли на свои белорусские стяги и подняли весь народ и домоглись незалежной краины. Разумеется, этот суд, але этот суд, які дае нам, гэта не суд, гэта на самой справе тое, што будзе заўжды ў гэтай краіне. І таму я вас всех віншую і лічу, што ўсе вы і ёсць тыя героі, якія зрабілі эту краіну. Так. Сергей быў апошнім выступоўцам, таму што мне далі зразумець, што трэба закругляцца, а хацеў даць слова, а ўвогуле яго дам, Вячеслав Ракіцкі. Я тут цитую Славу Ракіцкага, майго сябра, якога я ведаю ўжо 40 хіба гадоў са школы.
просто вельмі коротко, што б ты адказаў на тым, хто кажа, што вот 90-е гады это ліхія гады, гэта гады расчаравання, галечы і гэтак далей. Ну, найперш я згадаў, Сергей, тут школу, я буду вельмі короткі. Разумееце, летні стаў, ну, магчым, я мог зрабіць вялікае няшчасце для беларускай палітыкі і для, напэўна, нашай незалежнасці. Калі Сергей быў дзесяцікласнікам, да мяне патрапіла рэцэнзія тэатральная, мы аб'явілі конкурс тэатральных рэцэнзій і ананімных абсалютна, і Сергей і Андрэй Ганчароў атрымалі галоўны прыз. В прынцыпе, мы вельмі моцна рэкамендавалі ім паступаць у тэатральна-мастацкі інстытут на тэатразнаўства. Это першае. Яшчэ узгадаў я адну рэч, якая і будзе, магчыма, у нейкай ступені адказам на твоё пытанне. 25 сакавіка на 1993 года мяжа, беларуска-польская мяжа. Я у аўтобусе з тэатрам Янкі Купалы 25 сакавіка, 75 год БНР, незалежнасці БНР. У аўтобусе Стефанія Станюта, яшчэ поўна народных артыстаў, мы вязем тутэйшыя ў Беласток паказаць на гэтую шыкоўную дату. Папярэднім з Міністэрства культуры, якія часы былі, тутэйшыя Янкі Купалы везлі ў Польшчу. Міністэрства культуры дамовілася з мяжой пра тое, што нас прапусцяць. Не прапускаюць. Шок. Декорации уже стоят на сцене театра Венгерки. Мы у автобусе, все народные артисты там и так далее. Что не человек, то национальный скарб. Выскокиваем з автобуса, что робить. И тут я бачу знакомитый автомобиль Навумчиков. Знакомитый автомобиль, про який шмат писали, что это летний лимузин нейкий. И так далее. Старенький Peugeot, здається. Міцубісі, червоний, старенький Міцубісі. Я вискокую, бачу депутата і кричу: депутат, допомагай. Ти розумієш, там уже белоруси собралися, аншлаг і так далі. І дякуючи Сергею, туди ми переїхали. І вже увечері був спектакль при повній залі, був Сянько, був пасля шиковний банкет. Я до того, што, разумееце, вось гэта ідэя незалежнасці, яна, да, незалежнасць Беларусі аб'яўлялася ў сценах Вярхоўнага Савета, аб'яўлялася тымі людзьмі, якія знаходзяцца тут. На плошчы былі мы. Але вось гэта ідэя не толькі на плошчу выплеснулася, а выплеснулася з плошчы яшчэ і у вышэйшыя навучальныя установы. Я выкладаў адразу ў 3 універсітэтах і ў ліцэі. Мы перараблялі праграмы, выкладчыкі пераходзілі на беларускую мову. Студэнтам гаварылі пра каштоўнасць незалежнасці, пра БНР і гэтак далей. Гэта выплёсквалася на старонкі газет. Які быў лім Анатолія Вярцінскага, якое полымя было Сергея Законнікава, якая была наша спадчына, газета «Культура», у якой я і таксама працаваў, газета «Свабода» Герменчука і гэтак далей. Гэта быў усплёск, вялікі творчы усплёск нацыі і усплёск усіх беларусаў, якія зразумелі і разумелі гэтую каштоўнасць. Што рабілася на кінастудыях, што рабілася у тэатрах і гэтак далей. Гэта быў фантастычны час, і 90-е гады, я нават не хочу говорить про это и какие-то русские лихие там годы и так далее. 90-е годы я узгадываю не только тем, что мы могли стоять яшчэ ў чэргах, ці з народным артыстам Беларусі Ігорам Добролюбовым, які таксама падтрымліваў Беларускі народны фронт, шукалі па вёсках цвікі, каб пабудаваць лецішча. Не, найперш 90-е гады я ўзгадваю, як прыліў энтузіязма, як найвялікшае шчасце. Гэта самыя лепшыя мае асабіста гады. І за гэтыя гады я дзякую вам, депутатам незалежнасці, депутатам Верховного Совета 12 склікання. Я дзякую прадстаўнікам інтэлігенцыі, мастакам, пісьменнікам, журналістам, акторам. Я дзякую, урэшце рэшт, і сабе.
мы зрабілі нашу краіну. Вялікі нам усім дзякуй. Сергей, табе вялікі дзякуй за мемуары. Дзякуй, Слава. Вось у мяне часам пытаюцца, што вось, ну, за 6 гадоў, амаль 6 гадоў вярховным сессіі, ці ёсць у цябе здымак з Лукашэнкам побач? Ёсць такі здымак. Вось гэта апошняя спроба спыніць Беларусь на скатыванню да дыктатуры і знішчэння загнання мовы ў гета. Это наша галадоўка. Юрас Беленькі, Віталь Малашка, Валентин Голубев, Олег Шут, Петр Садовский, Сергей Антончик, Леон Баршевский, я, Олег Трусов, далей Зенон Поздняк, Леонтий Зданевич, Миколай Крыжановский, Игорь Герменшук, який уже не живе, Сергей Попков, ну а вот Лукашенко. Хотя это, так сказать, сумный здымок. Ну, а вот бы, якими радками я со своей книги хотел бы завершить гэтую нашу вечарыну. Передо мной тут есть такой раздел «Быков выступая супраць памяркоўнасці». Передо мной 3 сторонки машинапісу памерам у палову стандартнага аркуша, ужо паўжоўклыя, з правкамі ад рукі, розным чарнілам, што азначае, аўтар некалькі разоў вяртаўся да тэксту. Гэта выступ Васіля Быкова на 3-м з'ездзе Беларускага народнага фронту, які Васіль Владзімірович аддаў мне ў той дзень. Наколькі мне вядома, ён публікаваўся толькі некалькімі фрагментамі. Ведаеце, я вельмі ўдзячны, што вы прыйшлі на гэтую вечарыну, і я цытату зраблю не па кнізе, а вось па тым арыгінале, па тым аркушы, па тых аркушах, якія Васіль Владзімірович Быков мне перадаў. Я прачытаю толькі одну фразу, цалкам вы зможаце ў кнізе прачытаць. Як бы там ни было, БНФ не павінен меншыць імпэт заспакойвацца на дасягнутым. І вось галоўнае, тым больш траціць веру ў перамогу дабра і справядлівасці пры чарговых неўдачах. Неўдач і перамог яшчэ будзе нямала, але ў нас ёсць гарант, найперш наша незваротная хада гісторыі, прагрэсу і чалавечнасці. Вось візуальным вобразам для мяне гэтых 90-х гадоў, пачатку 90-х гадоў, якія я стараюся пісаць у кнізе, а гэтую кнігу, іншыя кнігі мне дапамагаў рабіць Геннадзь Мацур, мастак, без яго проста яны былі б абсалютна не такімі, а можа быць, іх зусім бы не было. Я ўжо сказаў пра Александра Лукашука, нашага ініцыятара серыі. Я хочу падзякаваць і сваім калегам, супрацоўнікам Радыё Свабода і ў Празе, і тут у Менску, таму што калі ты пішаш, ты ў прынцыпе, так сказаць, ну, недзе штосьці не дарабляеш па сваёй асноўнай працы, і яны бяруць на сабе нейкую яе частку. Вось. Ну, я хочу падзякаваць прысутным тут жонцы, дачцэ.